Минулым разам мы гаварылі пра 5 тыпаў украінцаў, і я згадвала Homo Sovieticus. Калі вы не глядзелі гэта відэо, я спасылку паставлю ў апісанні, і ў канцы відэо таксама будуць спасылачкі. У тым відэо я згадала паняцце Homo Sovieticus. Сёння я раскажу вам гісторыю пра маладую беларуску з тварам ботаксным, керацінавым выпрастаннем валасоў і апошнім бліскучым айфончыкам, якая здаецца такой еўрапейскай, з мужам еўрапейцам, але яна зусім не тая, кім здаецца. Мяне зовут Светлана Пятакова, я беларуска-украінская пісьменніца і даследчыца. Я працую з посткаланіялізмам, мовай, ідэнтычнасцю, і мой асноўны інтарэс гэта дэкаланізацыя Украіны і Беларусі. Так як беларускамоўныя відэа не атрымліваюць падтрымкі алгарытмаў і іх немагчыма рэкламаваць, я разлічваю толькі на вас. Паставце, калі ласка, падабайку, напишите мне змястоўны каментар і подзяліцеся спасылачкай з сябрамі. Наше відэо сёння называецца «Месца под солнцем». Наша галоўная гераіня, яе завуць Абезьяна. Яна моя суседка. Это маладая жанчына крыху за 30. Яна шмат усміхаецца, дэманструючы беласнежныя зубы. Яна носіць выключна дызайнерскае адзенне і сумачкі і заўсёды пакажа, што гэта Гуччі альбо Прада. У яе даўгія, прамыя, дагледжаныя валасы. Наша першая размова была пра трагедыю, якая сталася ў 2020 годзе на пратэстах у Менску. І мы размаўлялі пра наш вопыт на гэтых пратэстах. Яна расплакалася, таму што яе маму пакрыўдзілі міліцыянты, і я ёй вельмі спачувала. Она мне здавалася чалавекам, які разумее, што адбываецца ў краіне, бачыць, што уяўляе сабой улада. Ёй радасці не было мяжы, калі я разумела, што моя суседка — гэта чалавек, з якім я знайшла агульную мову. Таму спачатку нашы размовы былі вельмі душэўнымі, але паступова яна пачала гаварыць вось такое: «Ой, ты так растаўсцела, што здарылася?» Потым яна пачала тыкаць мне ў лобик вось так, говорить: «Тебе надо на межбровку сходить срочно, давай запишу». Ну і потым была такая эскалацыя за эскалацыяй. Я убачыла, як яна аблаяла свайго сына проста матам за тое, што ён проста рабіў нешта дзіцячае, нармальнае. Потым яна мне расказвала, як яна спраўляецца з выхаваннем сваёй сабакі, наймілейшы хлопчык у свеце, проста бусінка. Яна сказала, што яна яго пінае нагой так, што ён ляціць праз усё поле, а потым 3 дні хаваецца пад канапай. І зноў яна мне гаварыла, якая я таўстая. І аднойчы яна нават стала гаварыць, калі я ішла з магазіна, яна стала гаварыць: «А чаму ў табе столькі ежы? Табе не трэба столькі есць». Але яе стары, лысы еўрапеец муж выглядаў так, як быццам ён быў цяжарнай двойняй на 9 месяцы. Але, конечно, для людзей Homo Sovieticus гэта абсолютно нормально, таму што мужчына — гэта мужчына, на яго трэба маліцца. Ну і звычайна, кожны раз, калі я бачыла, я намагалася яе абысці. Калі ў нас з'явіўся новы шчаня, які паміраў на вуліцы ад голаду, і мы забралі яго сабе, у яе здарылася проста істэрыка. Яна крычала: «Зачем? Как ты будешь справляться?» Абсолютно неразумение границ, что моё жыццё — это моё жыццё, а яе жыццё дзесьці там, далёка, мне не цікава. Ну і калі наступіла паўнамаштабнае ўварванне, у яе проста сталася тырада, у якой яна крычала, што мне, магчыма, давядзецца з'язджаць з-за гэтых баных украінцаў. Гэтыя баныя украінцы, яны заўсёды крычаць, заўсёды за штосьці змагаюцца, і праз іх мне трэба будзе з'ехаць з майго месца пад сонцам. Дарэчы, гэта адбывалася ў самыя страшныя месяцы першапачатковыя, калі бамбілі, гвалтавалі, палілі вёскі, і калі людзі сядзелі ў падвалах і народжвалі там дзяцей. А зараз паглядзім, што ж яна лічыць месцам пад сонцам. Зламаны дамафон, які альбо не прымае ключ, альбо глючыць, калі набіраеш код. І вельмі часта людзі стаяць гадзінамі пад дамафонам, таму што ён проста нічога не робіць. Можа быць смярдзючы апісаны апакаканы ліфт, гэта месца пад сонцам? Напэўна, так. Смеццеправод, які забіваецца даверху на доўгія выхадныя, так што 2 рабочым даводзіцца ўручную даставаць брудныя падгузнікі і выкарыстаныя
абсцэнныя прыкладкі дзяўчат, можа гэта месца пад сонцам. Альбо тараканчыкі, які бегалі тут і там, и обезьяна звонила мне и пытала: «А у тебя тоже такое есть? Я же такая чистая, у меня не может быть тараканов, это кто-то принес». Можа, цэнтр перапрацоўкі смецця, на які ўсе клалі болт і ананас, таму што калі адкрываеш бак для паперы, там проста звычайнае смецце. Стары ровар, нейкі абутак і бітае шкло. Зламаныя дзверы, смярдзючае пластыкавае пакаванне, бутэлькі разбрасаныя. Суседзі, якім кажаш у твар прывітання, а яны глядзяць табе проста ў вочы вось так і нічога не адказваюць. Кожная прыступка лесвіцы, якая вядзе да дзвярэй, зламаная. Пандус для інвалідных вазочкаў і дзіцячых вазкоў зроблены пад такім вуглом, што рэчы проста вывальваюцца з твайго вазочка. З кожнага кута кожнай сцяны сыплецца на зямлю фарбы, нібы сняжок. Ну, напэўна, абезьяна вельмі такое любіць. І самае смешнае, што я пастаянна бачыла, як абезьяна цягнула свой вялікі вазок, задыхалася, лаялася і была ўся потная. Але месца пад сонцам. А як перакрытыя вуліцы, а як пратэсты, а як спецназ, які тарчаў у кожным кусце, як ОМОН прыходзіў перад парадам кожны раз і пытаў імя, фамілію, умову рэнты, дзе працуеш і так далее. І звычайна, што дайшло ўсё да таго, што гэтая цёця напісала ў міліцыю на мяне паклёп, і яна ведала, што мяне пачнуць перавяраць. І праз гэта мяне перавярала міліцыя, школа, ЖЭС і таксама паліклініка маіх дзяцей. Гэта было вельмі ўсё доўга, муторна і непрыемна. І вось так я у першы раз, напэўна, у Беларусі убачыла Homo советicus, які не выглядае абсалютна як Homo советicus, як ждун, як СРСР бабка, якая называе ўсіх дзяўчат прыгожых прастытуткамі. А гэта была абсалютна маладая дзяўчына, якая ведала іншаземныя мовы, якая вельмі часта выязджала ў Еўропу, у розныя краіны. І вось мала такую кашу ў галаве, такую вату. Тут мы бачым, што Савецкі Саюз як быццам разваліўся, але людзі, якія выхоўвалі гэтую жанчыну, яе мама і тата, усё, што яны ўлажылі ей у галаву, яна культывуе і распаўсюджвае у 21 стагоддзі. Сама гэтага не разумее, таму што яна не сумняваецца ні ў чым, яна не задае пытанні, не чытае нармальныя артыкулы, не цікава ей рэчаіснасць. Яна нават і не думае, што можа існаваць іншая рэальнасць ад той, якая запаланіла яе галаву. Такія людзі вельмі небяспечныя, таму што ад маладога пакалення мы не чакаем ждунства. І самае цікавае, гэта баба, абезьяна, хадзіла на пратэсты, яе мама хадзіла на пратэсты. І вось стаўленне анты-Лукашенка не азначае, што чалавек разумее глыбінна, што адбываецца, і гэта не азначае пра ўкраінскасць, гэта не азначае пра еўрапейскасць. Гэта вось такі набор абсалютна эмацыйна разрозненых філасофій, які жыве ў чалавека ў галаве, і ёй нармальна, ніякага когнітыўнага дысананса няма. Калі вам спадабалася гэта відэо, падпішыцеся, калі ласка, на канал, паставьте падабайку і пабачымся ў наступны раз.